Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры! Сёння мы со сваім суразмоўцам чарговым запрашаем вас ва ўнікальныя мясціны, дзе ёсць самыя цікавыя, рэдкія рэчы, Конституція, якая не мела аналага ў Еўропе, наш буквар і пра многае іншае мы будзем гаварыць сёння з маім суразмоўцам Алесем Сушам. Алесь Суша, намеснік дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, старшыня Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў. Вітаю, Алесь Александрович. Дзень добры. Ну і пачнём з вашай цытатай. Беларусы ўсё больш вывучаюць сваю мінуўшчыну, даследуюць сучаснасці, дбаюць пра будучыню са свайго пункта гледжання. Не з іншага, як гэта раней бывала, а са сваёй пазіцыі, гледзячы на сябе, як усе іншыя народы свету, як на цэнтр адліку. Вось ваша цытата, і мы прадоўжым нашу гаворку, а спачатку я пазнаёмлю нашых тэлегледачоў з вамі. Алесь Суша, беларускі культуролог, кнігазнаўца, намеснік дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі па навуковай рабоце і выдавецкай дзейнасці, старшыня Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў. Нарадзіўся ў Мінску, скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, Рэспубліканскі інстытут вышэйшай школы БДУ, кандыдат культуралогіі. Алесь Суша – ініцыятар шматлікіх праектаў па факсімільным узнаўленні кніжных помнікаў Беларусі, даследчык і папулярызатар спадчыны Францыска Скарыны, аўтар каля 5000 навуковых прац, у тым ліку шэрагу манаграфій. Калі мы гаворым пра самае галоўнае, што было летась у нашай бібліятэцы, якія знаходкі, якія паступленні, якія імпрэзы, што бы вы вызначылі? Мінулы 2018 год і для мяне асабіста, і для Нацыянальнай бібліятэкі, дзе я працую, выдаўся няпростым, як і папярэднія, можа і не самым удалым і шчаслівым, але ўсё ж такі вельмі плённым. Мы працавалі вельмі актыўна у кірунку вывучэння і папулярызацыі нашай дакументальнай спадчыны. І ў гэтым якраз кірунку зроблена нямала. У Беларусь публічны доступ не толькі для навукоўцаў, але і для ўсяго беларускага грамадства вярнуліся шматлікія, цэлыя сотні унікальных кніжных помнікаў самых розных часоў, пачынаючы ад старадрукаў, ад вельмі рэдкіх старажытных дакументаў і ажно да сучаснасці. Ёсць і вельмі рэдкія кніжныя помнікі, которые вярнуліся. Я магу згадаць, напрыклад, адзін вельмі цікавы буквар, які быў апублікаваны у самым пачатку 19 стагоддзя, і гэта быў фактычна апошні буквар нашай старажытнай славянскай традыцыі. Гэта быў буквар царкоўна-славянскай мовы, які быў выпушчаны віленскай траецкай друкарняй, і на тым фактычна двухстагоддзевая традыцыя выпуску буквароў царкоўна-славянскай мовы скончылася. Ад таго часу на беларускай зямлі пачалася традыцыя нацыянальных буквароў. Спачатку польскіх і расійскіх, а з сярэдзіны 19 стагоддзя уласна беларускіх. Мы куплялі і знаходзілі карты. Нам перадавалі ў падарунак вельмі цікавыя архіўныя рукапісныя дакументы. І сёння ўсё гэта абсалютна даступна для карыстальнікаў бібліятэкі. Хаця, конечно, мы цудоўна разумеем, што ўсё не вярнуць. І ў гэтым сэнсе спрабавалі шукаць нейкія іншыя альтэрнатыўныя шляхі. І адным з найбольш удалых апошнім часам стала справа віртуальнага вяртання. Найбуйнейшым выставачным праектам гэтага году стала бясспрэчна выстава «Беларусі Біблія». Вы, я памятаю, якраз былі адным з наведвальнікаў. Апошнія гады 3 і сёлета таксама Нацыянальная бібліятэка фактычна выйшла ў такі
рэгламентны фармат працы па арганізацыі выстаў вельмі каштоўных кніжных помнікаў з замежных збораў. Як беларускага паходжання, так і агульнасусветнай значнасці. Летась это была выключнай каштоўнасці выстава, прысвечаная беларускаму кнігадрукаванню. Мы прывезлі, напрыклад, кнігі Францыска Скарыны з 5 краін свету. Мы прывезлі беларускія першадрукі з самых розных дзяржаўных і прыватных збораў замежных краін, але таксама і першадрукі многіх еўрапейскіх дзяржаў, напрыклад, тая ж Біблія Гутенберга. Дык вось буквар. Выхад такой кнігі з'явіўся выключна важнай падзеяй. Ён масава паўплываў на свядомасць людзей. У чым гэта праяўлялася? Таму што гэта буквар, ён быў на нашых землях. Абсалютна. Беларусам ёсць чым ганарыцца. Беларусы прыдумалі такую з'яву, як буквар. То бок нашы продкі 400 годдзі, роўна 400 годдзі таму назад, у 1618 годзе падрыхтавалі і выдалі першую ў свеце кнігу пад назваю «Буквар». Сёння гэта кніга вядомая кожнаму. Можа быць, это самая ўплывовая на сёння кніга. У мяне сын пайшоў у першы клас. Для мяне гэта можа быць адна з самых важных падзей. І я нанова вярнуўся да школьнай адукацыі. І ведаеце... Нашы буквары крыху адрозніваюцца. Нашы буквары адрозніваюцца ад тых буквароў, которые пабачылі свет 400 годдзі таму. Я магу нават казаць на канкрэтным прыкладзе, бо самы першы, самы старажытны буквар, который рыхтавалі ў самым пачатку 17 стагоддзя, выглядаў вельмі сціпла з аднаго боку. Это была маленькая кніжка от такога памеру, з невялікай колькасцю ілюстрацый, з невялікай колькасцю тэкстаў, але у пэўным сэнсе яна мала адрозніваецца ад сучаснай. То есть тут мы бачым класічны алфавіт, АБВГД і гэтак далей. Мы бачым склады бабе, бобу, словы і гэтак далей, але асноўны аб'ём кнігі складаюць якраз тэксты выхаваўчага характару. Галоўнае адрозненне гэтай кнігі ў вялікім духоўным патэнцыяле. То есть замест, скажам, агульнапапулярных тэкстаў, замест фраз кшталту «мама мыла раму», мы тут чытаем малітвы, пералікі цнотаў ці добрых учынкаў, якія павінен рабіць добры чалавек. То есть фактычна у гэтых выданнях адразу ўжо быў закладзены вельмі важны пасыл на фактычна выхаванне годнай асобы. То есть не проста даць дзіцёнку магчымасць чытаць, але даць яму здольнасць чытаць правільныя, годныя, вартыя ўвагі тэксты. І, безумоўна, нельга не сказаць пра тое, што да значных, да вельмі унікальных помнікаў прававой, літаратурнай, моўнай культуры беларусаў адносіцца статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года. Так, чыстая праўда, гэта не проста прававы акт, гэта абсалютна унікальны помнік інтэлектуальнай культуры, прававой культуры, моўны помнік, вельмі важны аб'ект нацыянальнай культуры ў цэлым. Для беларусаў гэта ў нейкім сэнсе першая наша канстытуцыя, і мы тут у бібліятэцы некалькі разоў мелі вельмі грунтоўныя дыскусіі, цэлыя міжнародныя канферэнцыі ладзілі, прысвечаныя статуту. І вы ведаеце, прыйшлі да высновы, што сапраўды статуты маюць падставу называцца Канстытуцыяй. Прынамсі, апошняя рэдакцыя, трэцяя рэдакцыя статута Вялікага княства Літоўскага, якая пабачыла свет у 1588 годзе, на мае асновы канстытуцыйнага права. Фактычна гэта быў першы ў Еўропе ці не ў свеце адпаведны дакумент, калі разам у адным зводзе, у адным кодексе сабраны ўсе нормы заканадаўства з апораю на канстытуцыйнасць, на дзяржаўнасць. Для беларусаў гэта вельмі важны дакумент, бо ён у нейкім сэнсе вызначаў характар нашай культуры і нашай дзяржаўнасці. Ён вызначаў нашу незалежнасць ад іншых краін, ад іншых нават суседніх і вельмі блізкіх народаў. Ён паказваў самабытнасць і права нашай мовы, ён паказваў тыя каштоўнасці, которые дагэтуль актуальныя, як верацярпімасць, павага да уласнасці, верхавенства закону і апора на судовую ўладу ў вырашэнні спрэчных пытанняў і гэтак далей. Фактычна ўсе асновы сучаснага грамадства, цывілізаванага грамадства, якія мы маем сёння, яны былі ў свой час закладзеныя ў статутах Вялікага княства Літоўскага, і для нас, канешне, яны вельмі каштоўныя. Таму мы з вялікім гонарам можам казаць пра тое, што беларусам гэта спадчына засталася,
Мы маем у фондах нацыянальнай бібліятэкі цэлы шэраг выданняў статута Вялікага княства Літоўскага і будзем працягваць вельмі актыўную працу над вывучэннем і папулярызацыяй гэтай вельмі важнай крыніцы па не толькі гісторыі права, але і гісторыі ўсёй нашай дзяржаўнасці і культуры. Мінулы год быў адзначаны таксама тым, што стагоддзе БНР. Зараз мы гаворым 19-й год, гэта стагоддзе БССР, Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Якія матэрыялы, якія кнігі, якія рэчы ёсць пра гэты час? Вы ведаеце, як аказалася, безліч матэрыялаў. Зноў жа, я не скажу, што гэта для нас было адкрыццём, але мы, разумеючы, наколькі важныя падзеі адбываліся 100 год таму, мы пачалі глыбока аналізаваць крыніцы, першакрыніцы. Натуральна, за гэтыя 100 гадоў назапасілася многа навуковых даследаванняў, так бы мовіць, погляду праз гады. Асэнсаванага, абдуманага, можа быць трошкі скарэктаваная пад пазіцыю аўтара ці часу. Гэта мы таксама разумеем, але для нас, як для бібліятэкі, было вельмі важна знайсці першакрыніцы, выданні таго самага часу. І самае цікавае, што такімі крыніцамі самымі важнымі, як на мой погляд, сталі газеты. Газеты, аднадзённыя, рэгулярныя газеты, якія на той час былі галоўным сродкам масавай інфармацыі. Мы пачалі не проста рабіць бібліяграфічны, так мовіць, паказальнік, пералік тых газет. Мы пачалі рабіць паўнатэкставую базу. У нас сёння у электроннай бібліятэцы натуральна сабрана вельмі шмат гэтых крыніц. Але мы вырашылі сабраць усё разам. І я нават адкрыю таямніцу. У 2019 годзе толькі адбудзецца прэзентацыя вялікая нашага інтэрактыўнага праекту. І мы ўвесь 19 год яшчэ будзем працаваць над яго дапрацоўкаю. Гэта будзе вялікае электроннае выданне і інтэрнэт-праект, прысвечаны Беларусі на старонках старых газет. Фактычна мы сабралі ўсе беларускія газеты, дзе б яны не выходзілі на тэрыторыі Беларусі, у Расіі, у Маскве, напрыклад, газета «Дзяніца» выходзіла, ці на захадзе, у той жа Вільні, яшчэ далей на захад. Это Цішка Гартне выдаваў нас? Так, гэта і Цішка Гартне працаваў. Там вялікая каманда беларускіх пісьменнікаў, грамадскіх, палітычных дзеячаў працавала. І гэта шыкоўныя крыніцы. І там мы бачым і афіцыйныя дакументы, як маніфест часовага беларускага ўраду аб абвяшчэнні Беларускай Рэспублікі. Жылуновічам падпісаны, так? Вось якраз мы можам бачыць гэты дакумент. Ён адразу ж быў апублікаваны ў студзені 1919 года і на беларускай і на рускай мове з тым, каб зрабіць яго адразу агульнадаступным. Гэтыя дакументы маюць выключную каштоўнасць сёння як крыніцы па вывучэнні нашай мінуўшчыны. І мы сабралі іх у межах аднаго электроннага выдання і спрабуем зрабіць даступнымі для ўсіх. Натуральна ж з імі можна пазнаёміцца і ў нашай электроннай бібліятэцы, але для многіх даследчыкаў часам зручней працаваць, мець іх пад рукою кожны дзень. І гэта вельмі цікавае выданне. Я шчаслівы, што, напрыклад, нашы суседзі з нацыянальнага архіву пайшлі на паразуменне і свае багацейшыя архівы прадставілі, таму разам мы упершыню збярэм, відаць, самы багаты, самы цікавы каштоўны архіў беларускай перыёдыкі ад 1917 до 1922 году. Гэтага самага складанага, самага няпростага перыяду ўстанаўлення беларускай дзяржаўнасці. І вось хачу завяршыць гэтую гутарку тымі пытаннямі, якія мы задаём кожнаму госцю, таму што вось што думае пра гэта мой суразмоўца Алесь Суша, мне таксама вельмі цікава. Но пытанні такія традыцыйныя, што для вас значыць патрыятызм? Патрыятызм для мяне гэта вельмі блізкае цёплае пачуццё, ці нават адчуванне. Адчуванне прыналежнасці да пэўнай зямлі ці пэўнай краіны. Патрыятызм гэта пачуццё гонару за сваю культуру і свой народ і жаданне зрабіць яму добрае. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Вы ведаеце, я, можа, адкажу непапулярна. Абсалютна не беспадстаўна складаюцца у нас праграмы па навучанні дзетак у школе і абсалютна не беспадстаўна ствараюцца спісы сацыяльна значнай літаратуры. Менавіта на гэтыя два кірункі я б хацеў скіраваць любога чытача.
Школьная праграма гэта класіка і гэта найлепшыя творы айчыннай літаратуры. І сучасная літаратура, самая запатрабаваная, самая цікавая, самая яркая, знаходзіць сабе падтрымку і ў дзяржаве, і праз кнігараспаўсюд, таксама падтрымку як сацыяльна значная. Менавіта гэтыя кнігі абавязкова трэба не прапусціць міма сябе, заўважыць, купіць, прачытаць. А вы што зараз чытаеце? Апошнія месяцы я вельмі шмат чытаю беларускія буквары, элементары і азбукі. Я пішу кнігу, ўжо завяршаю пра гісторыю беларускага буквара ад старажытнасці да нашых дзён і прааналізаваў ужо сотні беларускіх элементароў, чытанак, азбук на розных мовах. І для мяне гэта сёння галоўнае чытанне. Ваш любимый беларускі пісьменнік? Беларускі? Любімі беларускія пісьменнікі, я думаю, тут нічога не змянілася. А яшчэ навучанне ў ліцэі я зрабіў свой выбар на карысць у свой час Івана Мележа, неяк абазначыўшы, што для мяне вось гэта якраз тое, што я люблю. Іван Мележ. А што для вас родная мова? Родная мова для мяне гэта самы родны, блізкі, дасканалы і ўдалы інструмент камунікацыі. Дзякую вам за цікавую гутарку. Я думаю, што многа цікавага нашы тэлегледачы даведаюцца з гэтай гутаркі, з таго, што вы расказалі і паказалі нашым тэлегледачам. Усяго найлепшага, сябры. Я запрашаю вас праз тыдзень на нашу чарговую праграму. А сёння з намі на сустрэчы быў Алесь Суша, намеснік дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі, кандыдат навук і вельмі цікавы чалавек. Усяго найлепшага, да пабачэння.